Прывітанне, паважаныя гледачы, аматары беларускай мовы і проста тыя, хто выпадкова трапіў сюды. Асаблівыя вітанні і падзяка маім самым лепшым падпісчыкам. Калі ты не адзін з іх, то хутчэй далучайся. Сёння я хачу вам распавесці працяг гісторыі трэцяга варкрафту. Прыйшла чарга кампаніі Арды. Гісторыя працягваецца акурат з таго месца, на якім скончыўся пралог. Трал і яго арда пераплылі міравы акіян на іншы мацярык Калімдор. Частка першая. Чужыя берагі. Падчас складанага і доўгага падарожжа флатылія зялёнаскурых ваяроў трапіла ў шторм, які раскідаў караблі па ўсім беразе. Цяпер мэта трала ізноў сабраць раскіданую арду. Такое адчуванне, што гэтым яму давядзецца займацца ўсё жыццё. Толькі сабраў усіх, адразу пачынаць спачатку. Але ж добра. Бяром наш атрад і рушым наперад. Дарэчы, падчас нашага падарожжа да нас далучыліся тролі чорнай дзіды. Пра гэтыя падзеі распавядаецца ў дадатковай кампаніі, але пра гэта неяк іншым разам. Гэтыя ваяры закідваюць ворагаў бясконцай колькасцю дзід, атакуючы здалёк, а таксама знішчаючы лётаючых ворагаў. Але ніяк не трымаюць удар. Таму трымайце іх ззаду ад першай лініі. Прабягаем з нашымі пабрацімамі ўздоўж берагу, збіраючы сваіх ваяроў і знішчаючы ворагаў. Час ад часу становімся сведкамі, як разбойнікі-кентаўры забіваюць натоўпам адзінокіх таўрэнаў. На жаль, наша дапамога не паспявае паўплываць на ход падзей, таму рухаемся далей. Праз пэўны час мы сустракаем правадыра таўрэнаў Керна крывавае капыта. Гэты стары, але бясконца дужы і смелы ваяр быў уражаны нашай храбрасцю ў бітвах, таму будзе рады дапамагчы нам у пошуках нашага лёсу. Але яму патрэбна наша дапамога. На яго вёску напалі тыя самыя кентаўры-разбойнікі. Ладзім кругавую абарону і знішчаем мангола-татараў. Залатая арда не пройдзе. Застаецца толькі зялёная. Цяпер таўрэны збіраюцца перасяліцца на іншыя землі, а мы прапаноўваем сваю дапамогу, каб абараніць іх на шляху ад разбойнікаў. Частка другая. Доўгі паход. Таўрэны пакуюць свае валізы на велізарных жывёл, кода, і мы рушым наперад. Зараз наша задача пераправіць караван праз 3 аазісы. Час ад часу на нас усё яшчэ нападаюць кентаўры, быццам мы не змаглі патлумачыць ім, што нас чапаць нельга. Але што ж, захопнікі і разбойнікі разумеюць толькі мову сілы. Таму мы перапраўляем з дапамогай нашых сякер думкі аб тым, што нельга крыўдзіць непасрэдна ў галовы злодзеяў. Перад трэцім аазісам на нас збіраецца напасці сапраўды велізарная армія. Але стары Керн дэманструе, што ён таксама прыдатны да чагосьці, акрамя панічных выкрыкаў. Таму абрушвае на галовы ворагаў каменны дождж. Падчас адпачынку стары правадыр расказвае нам пра нейкага аракула, што бачыць лёс кожнага народу і кожнага ваяра асабіста. Наш шлях ляжыць на поўнач, а Керн дабраслаўляе нас і дзеліцца з намі некалькімі кода. Оркі прысабачваюць да іх барабанную устаноўку і задаюць такі матывуючы біт, пад які наша войска змагаецца нашмат лепей. Пасля гэтага нам паказваюць падзеі, што адбываюцца ў пакінутым намі Лардероне. Дэманы лёгка знішчаюць апошні з людзей, захоп ідзе хуткімі тэмпамі. Нейкі лорд-манарод атрымлівае звестку, што оркі ўцяклі з мацерыку. Дадзены грамадзянін калісьці даў выпіць оркам сваёй крыві. З-за такога шкоднага напою оркі сталі зялёнымі, першапачаткова яны былі светласкурыя, а таксама звар'яцелі на нянавісці, чым і быў матываваны іх першы паход на азерот. З цягам часу магія, што прымушала оркаў падпарадкоўвацца дэманам, рассеялася, і яны пачалі думаць уласнай галавою. А цяпер Цікондрый прапаноўвае манароту аднавіць дамову, зноў напаіць оркаў і натравіць іх на Кінарыя, на паўбога начных эльфаў і ахоўніка Калімдора.
Частка 3. Песні вайны. Праз некалькі дзён Трал і яго ваяры натыкаюцца на лагер людзей, што знаходзіцца ў аблозе іншага клану оркаў нашага сябра Грамаша. Разам мы знішчаем людзей і на іх месцы будуем свой лагер. Пасля бойкі даведваемся, што людзі тут аказаліся з той жа нагоды, што і мы. Трал просіць нашага пабраціма, каб той не чапаў людзей, а даў нам магчымасць ва ўсім разабрацца. Я знайшоў яму занятак і спадзяваўся, што гэта ўтрымае яго ад неабдуманых дзеянняў. Але не паспелі мы абжыцца, як Грамаш нападае на новы лагер людзей. Вайна пачынаецца ізноў. Наша задача проста здабыць дырыжаблі дзеля працягу падарожжа. Але Грамаш так не лічыць. Таму дадатковая задача знішчыць усе лагеры людзей. Сказана, зроблена. Перамога. Хоць і не без страт і цяжкасцей. Жаданне зачысціць усю мапу прымусіла мяне вытраціць хвілін 40 на гэтую справу. Так ці інакш, дырыжаблі нашыя. На іх мы і дабяромся да аракула. Што ж да Грамаша, ён дэманструе неадэкватныя паводзіны, альбо, як настаўніца напісала будзённіку, нездавальняючыя. Таму Трал пакідае Грамаша, каб той пайшоў і сек дровы, а не займаўся непатрэбствам. У таго смага ад крыві перакрыла апошнія звіліны. Таму няхай і ідзе сячы лес. Частка 4. Духі лесу Ашанваля. У дадзенай частцы нам даюць пад кіраўніцтва сам клан песні вайны і іх лідара Грамаша. Гэта вельмі цікавая задача. Паўгадзіны сечы лес. Добра, усё не так проста. Тутэйшыя не хочуць мірыцца з тым, што нейкія варвары спілоўваюць іх родны лес на дровы, і іх можна зразумець. А таму начныя эльфы і нападаюць на нас з мэтай проста забіць нас насмерць. І тут ужо дылема. Альбо ты укладваеш сродкі ў армію і абарону, у такім выпадку місію закончаць за цябе твае ўнукі. Альбо аграбаеш ад пастаянных набегаў з рызыкаю пачынаць усё спачатку. Тут патрэбны ідэальны баланс. А яшчэ, калі дапамагчы мясцовым гоблінам у знішчэнні агрэсіўнай фаўны лесу, тыя з вялікай радасцю падзеляцца з намі сваімі тэхналогіямі, разакамі, што троху больш эфектыўна рэжуць драўніну. Ну, як троху, у 20 разоў. Час ад часу сустракаем асаблівыя дрэвы, будынкі начных эльфаў. Іх таксама пускаем на піламатэрыялы. Матэрыялы здабыты, будуем лагер. Пасля гэтага нам паказваюць кат-сцэну. Ужо на Калімдоры зноў сустракаюцца цікондры і манарод. Дэманы вельмі ж баяцца валадара гэтага лесу, напаўбога начных эльфаў Кінарыя. Той надзвычайна ж разумны і хітры, каб ісці на прамую канфрантацыю, але з задавальненнем ткне нож у спіну любому з нязваных гасцей. Таму цікондры і прапануе ліквідаваць ахоўніка лесу з дапамогай оркаў. Манарод карыстаецца парадай кажана і змешвае сваю кроў з вадою ў возеры. Пасля таго, як оркі пакаштуюць гэтай вады, іх не спыніць ніхто. Частка 5. Паляўнічы цень. На наш нанава збудаваны лагер нападае той самы знакаміты Кінарый з яго велічэзнай арміяй. У нас няма ніякіх шансаў супраць яго, таму збіраем манаткі і перабіраемся праз раку на іншы бераг, дзе хутка будуем абарону і збіраем ваяроў. Кінары не супакоіцца, пакуль не знішчыць усё, што збудавана непасільнай працай. Таму ў нас ёсць некалькі хвілін на падрыхтоўку. Напаўбог валодае атакай сіла цемры, што ігнорыць любую браню, сам жа абаронены боскай бранёй, супраць якой наша зброя не мае ніякага эфекту. Асабіста ён у атаку на нашу новую базу не пойдзе, а вось яго армія відавочна. Тут ужо сапраўдны тэст на скіл. У дзяцінстве гэтую місію я пачынаў разоў 20. У пэўны час здавалі нервы, у ход ішлі чыткады, што ламалі сюжэт, але зараз я адбіўся з першай спробы. Нашыя шаманы знаходзяць у лесе возера, што мае крыніцу неверагоднай сілы. Рухаемся туды. Частка нашай арміі ідзе ў лес, іншая ладзіць абарону дома. Зноў гульня на два франты. Дабіваем ахоўнікаў возера,
знахар папярэджвае нас аб пракляцці дэманаў, звязаных з гэтай вадою. Ваяры спрабуюць адмовіць грамаша ад піцця з лужы. Але таму без розніцы. У яго сэрцы толькі хаос, таму ён п'е сам, а затым спойвае і сваіх ваяроў. І, як звычайна, гэта і адбываецца. Пасля піцця сумнеўных напояў скура нашых ваяроў чырванее, а сіла становіцца каласальнай. А дакладней, тып атакі цяпер у нас таксама сіла цемры. З якасцю дэманаў нападаем на лагер эльфаў, на дапамогу да іх прыбягае і сам напаўбог. Прыбягае і аграбае. Нават вялікі кінары не можа супрацьстаяць моцы нашых сякер. Перамога. Пасля бітвы да нас прыходзіць манарод. Грамаш спрабуе паспрачацца на тэму свабоды выбараў ці іншага. Але якія тут выбары? Цяпер клан песні вайны ў поўным падпарадкаванні дэманаў. Частка 6. Віверны. Вяртаемся да гісторыі пра Трала. Пасля выведкі разумеем, што людзі моцна разбудаваліся перад знакамітай гарою каменнага кіпцюра, у нетрах якой жыве аракул. Прабіцца будзе нялёгка, але дапамога з'яўляецца адкуль не чакалі. Керн і яго таўрэны з задавальненнем дапамогуць нам прабіцца да верхатуры. Спачатку нам патрэбна дамовіцца з разумнымі жывёламі, вівернамі, якія дапамогуць нам у нашай бітве. На тых напалі лятаючыя разбойнікі, гарпіі. Атакуем іх логава і збіваем гэтых курэй да зямлі. Затым праносім яшчэ і лагер нашых старых знаёмых кентаўраў. Тыя спаганілі крыніцу з вадою, а пасля іх смерці мы ачышчаем яе і атрымоўваем крыніцу, што лечыць нашых воінаў. З нашай новай арміяй бяром у аблогу гару і знішчаем лагер альянсу. Тут таксама стратэгія. Спачатку выманіваю лятаючых ворагаў і знішчаю варожую падтрымку з паветра, а потым ужо дырыжаблямі дэсантую нашу армію на галовы нашых праціўнікаў. Потым дабіваем, што засталося, і перамога. Але акурат перад тым, як увайсці ў пячору, заўважаем, што туды накіроўваецца наша знаёмая па іншай кампаніі міс Джайна Праўдму. Керн папярэджвае, што пячора – слушнае месца для засады. Але выбару ў нас няма, таму нам патрэбна знайсці аракула. Частка 7. Аракул. У пячорах мы даходзім да развілкі, ва шляхі. Таму наша група раздзяляецца. Трал і невялікая група оркаў рушыць направа, Керн і яго таўрэны налева. Місія без базы. Заўсёды цікава ў такія гуляць. Ты маеш вельмі абмежаваны рэсурс, і кожны страчаны табою ваяр ужо не аднавіцца. Таму рухацца патрэбна вельмі акуратна. Заўсёды ставіў сабе мэту не страціць ні аднаго жаўнера. Канешне ж, такім чынам місія будзе праходзіцца з гадзіну. Але што тут скажаш, я берагу асабовы склад. У саміх пячорах шмат карысных рэчаў, аптэчкі, расходнікі і іншыя карысныя прадметы. А таксама сустракаюцца і цікавыя ворагі, бойка з якімі таксама дае пэўны вынік. Месцамі сустракаюцца і пасткі, у якія можна трапіць, калі згубіць пільнасць. Напрыклад, адкуль у пячоры авечкі. А гэта засада ад альянсу. Рэжам гэтых бараноў і рухаемся далей. Знаходзім турму і звальняем палонных. Яшчэ дапамога і падтрымка для нашага атраду. Перад намі з'яўляецца магічны бар'ер. Статуя размаўляе з намі і просіць павярнуць ёй сэрца. А для гэтага нам патрэбна прыбіць здаравеннага дракона і яго ахоўнікаў. Праз 5 хвілін бойкі атрымоўваем сэрца статуі і новыя чаравікі змеінай скуры. Цяпер наша перашкода – гэта мост духаў. Каб яго стварыць, нам патрэбны асаблівы камень. Спадзяёмся, Керн зможа такі здабыць. Цяпер мы кіруем правадыром таўрэнаў. З баямі прабіваемся ў глыб пячоры, знішчаючы ворагаў і пераадольваючы перашкоды. Па ўсёй пячоры пастак яшчэ больш, чым сустрэў Трал. А яшчэ перад намі паўстае здаравенная армія пячорных пачвар. Канешне ж, можна на іх напасці у адкрытую, але так можна страціць кагосьці з нашага атраду. А можна актываваць пастку.
Зараз будзе самая жорсткая сцэна ў гісторыі камп'ютарных гульняў. Слабыя нервамі, заплюшце вочы. Усё, можна адчыняць. Забіраем патрэбны нам камень і прабіваемся да выхаду. Сустракаемся з тралам, уключаем мост і рухаемся да аракула. І зноў наша знаёмая Джайна. Амаль не дайшло да панажоўшчыны, але аракул патрабуе, каб мы спыніліся. Ім аказваецца той самы дзед, што з'яўляўся тралу раней. Ён жа распавядае нам і пра дэманаў, і пра загінуўшы Лардэрон, і пра сумную будучыню. А каб будучыня не была сумнай, нам патрэбна аб'яднацца. Упершыню ў гісторыі Арда і Альянс будуць на адным баку, каб супрацьстаяць захопнікам. Дзеля ўсяго свету нам патрэбна аб'яднацца. Частка 8. Воля дэманаў. Праз 3 дні на мяжы з пустэчай. Прарок папярэдзіў нас, што лёс нашага народу залежыць цяпер ад Грамаша. А той звар'яцеў канчаткова ад крыві дэманаў, як і яго клан. Патрэбна рыхтавацца да бою супраць сваіх жа пабрацімаў. У гэтай бітве нам дапаможа Джайна. Яна перадае тралу магічны камень, што з'яўляецца кішэннай палатай для буйных. Такім чынам нам патрэбна дабрацца да Грамаша і пасадзіць яго ў камень, а затым вярнуцца назад у магічны круг. Апошняя місія за Арду мае свае складнасці. Па-першае, нашыя ваяры ў сіле слабейшыя за ворагаў. Тыя ж пад дэманічнымі стэроідамі, а значыць, ігнораць любую браню. З пераваг па стралках наша армія мацнейшая, а яшчэ мы можам лячыць сваіх ваяроў. Першай справай дабіваем недабітых кентаўраў і здабываем сабе крыніцу з лекавай вадой. Затым зачышчаем невялікі аванпост песні вайны, дзе ставім дадатковую базу. І гэта ўсё толькі героямі, бо армія застаецца на базе, якую яшчэ патрэбна адбудаваць. Захопліваем майстэрню, гобліны з якой таксама паспрыяюць нашай перамозе. Здабываю яшчэ адзін руднік з золатам. І вось, калі сітуацыя выглядала ўжо больш-менш стабільнай, узнікае непрыемны момант. З неба пачынаюць сыпацца інферналы, адкрыўшы нам дадатковы фронт супраць дэманаў. Цяпер давядзецца вытраціць час, каб дадаткова ўмацаваць нашыя базы. Добра, што ў гэтай частцы мы не адны, і Альянс на нашым баку. Яны ж адцягваюць добрую частку варожай арміі на сябе. А мы, сабраўшы ударны кулак, спрабуем прабіцца да Грамаша. Пасля няўдалай пробы прымаю новую тактыку. Вы ж памятаеце, я зберагаю асабовы склад. А таму рушу наперад толькі героямі. Пакуль Керн збірае на свой магутны твар усе варожыя атакі, мы без страт прабіваемся наперад. Перад намі новыя сябры Грамаша, аварды ад дэманаў. Але у нас да гэтага часу ёсць сякера ў Керна і молат у трала, таму знішчаем пачвар пачкамі. Нарэшце трал дабіраецца да свайго сябра. У таго дах з'ехаў канчаткова, бо ён упэўнены, што ў дэманах няма нічога дрэннага, іх уплыў ніяк не сказваецца на нас. Вось, ён піў іх кроў, як і іншыя правадыры. І нічога, дэманская культура вядомая на ўвесь свет, і яе нельга адмяняць. І ўвогуле, што за супраціў? Мы і дэманы адзін народ. Трал не вытрымлівае суцэльную маячню, аграбае сябра каменем душы, а затым заключае туды і душу апошняга. Цяпер наўцёкі. Нам патрэбна ізноў прабіцца праз лагер песні вайны, бо калі трал загіне, давядзецца пачынаць усё спачатку. Упэўнена і смела уцякаем у лагер Джайны. Там з дапамогай эльфаў і нашых шаманаў прымушаем Грамаша пратразвець. Той выбачаецца за свае дурныя паводзіны, ізноў гаворыць пра веліч і незалежнасць нашага народу і прапануе нам разам схадзіць на сустрэчу з манаротам. Як прадказальныя оркі. Я ведаў, што ты прыйдзеш. Раб
як я апрануў вопратку правадыра. Я бачу, ты прывёў з сабой магутнага Грамаша. Яго кроў належыць мне. Гэтак жа, як і ўвесь ваш нікчэмны народ. Смела, але бессэнсоўна. Хлапчук верыць, што цябе яшчэ можна выратаваць. Але ён не ведае, што за агонь спальвае тваю душу. Вы не можаце ўцякаць ад саміх сябе. Хавайцеся за маскай законаў. Але сэрцам вы разумееце, што мы аднолькавыя. Рол, кровавый туман рассеивается, як дзіўна холодеет тело. Огонь демонов сгас у моих жилах. Я вызволюсь. Не, старый сябр, ты вызволил нас усіх. У эпічным супрацьстаянні коштам уласнага жыцця Грамаш адпраўляе ў пекла Манарота. Цяпер оркі Трала канчаткова вольныя ад дэманаў, а армія Архімонда страціла аднаго з правадыроў. Чым скончыцца наступ арміі Пылаючага легіёна, даведаемся ў наступнай кампаніі начных эльфаў. Дзякуй за прагляд, стаў падабайку, каб падтрымаць аўтара. Пішы ў каментах, як табе гэтая гісторыя, пішы, што чакаеш працяг, ці наадварот, пішы, што не чакаеш. Дзяліся відэа з сябрамі альбо ў соцсетках. Дзякуй за ўсё і убачымся!